Мы мусим это бачить и ведать. Добрый вечер, паважаныя гледачы. З вами у эфіры праграма «Гарызонт падзей». І ў бліжэйшыя 30 хвілін мы будзем абмяркоўваць тэму курапатаў. З вами у эфіры я, вядучая Дар'я Трайден, і нашы сённяшнія госці. Гэта Павел Свярдлоў, журналіст, які шмат зрабіў рэчышчы медыа асвятлення гэтай тэмы, і Алесь Чахольскі, які ўжо шмат гадоў абараняе мемарыяльны комплекс. І маё першае пытанне да Алеся. Раскажыце, калі ласка, коротенько про курапаты і якое месца яны павінны займаць у грамадзянскай свядомасці, так бы мовіць, тому што у падручніках гісторыі гэтай тэме увагі не надаецца і акцэнты наконт рэпрэсіі, напрыклад, там не расстаўленыя. Видите, курапаты были, скажем так, официально открыты после того, как 3 червня 1988 года у Ліме з'явіўся артыкул Зянона Станіславовича Пазняка і Евгена Шмагалёва «Курапаты. Дорога смерти». У гэты дзень грамадскасць, народ беларускі і, в прынцыпе, свет даведаўся пра злачынствы сталінскага камуністычнага рэжыма на тэрыторыі Беларусі. Адкрыліся такія страшныя рэчы, што сапраўды яно паказала людям, што тут адбывалася. Страшныя рэчы, што забіты мільёны людзей. Толькі ў курапатах, па падліках, афіцыйна кажуць, што там каля 30 тысячаў, калі так мы лічым, это 23 гектара настраляна. 23 гектара настраляна за 5 гадоў. Трэба разумець. Это значит 10 каля чвэрці мільёна. Я думаю, что нельга казаць так наўпрост про тое, што ўсе сталінскія злачынствы былі раскрыты ў гэты дзень, бо быў 20-й з'езд, быў Мікіта Хрушчоў і развянчанне культа асобы, і была вялікая кампанія па рэабілітацыі тых, хто быў расстраляны, тых, хто з'ехаў у ссылку ў Сібір. Але тым не менш, гэта сапраўды вельмі значная падзея была. Публікацыя гэтага артыкула, бо з яе фактычна пачаўся вялікі дзвіж, такі вялікі адраджэнскі рух, таму што курапаты яны сталі сапраўдным такім беларускім нашым сваім сімвалам таго, што адбывалася ў 30-е гады, і ў прыватнасці ў 37-м. Яшчэ трэба зразумець тое, што, як это сама было тут сказано, што там 20-й з'езд адбыўся і так далей. Але, ведаеце, для нас, для Беларусі, як быццам бы здавалася, это где-то далёка. Гулагі там, знаеце, Калыма. А што астатняе там? Где ж люди все ж таки подевались? И тут открылась такая картина, что побач с Минском находится место расстрелов. Массовое место расстрелов, которое было археологами нашими, я кажу, с историками открыто. І ведаеце, што не даруе да гэтага часу КГБ. Таму што кнігу Пазняка недавно вы все читали эту інфармацыю, што народны мемарыял Курапаты абарона, Пазняка кніга, прызнана экстрэмісцкай. Значыць, ва ўладзе, як і тады, былі і зараз знаходзяцца нашчадкі тых, хто страляў беларускі народ у шматлікіх курапатах. Іх жа ж такіх курапатаў па розных маштабаў па Беларусі вельмі шмат. Напрыклад, мы зараз бачым віцебскія курапаты, хайсы. Там і гэта ўлада нічога ж не робіць для таго, щоб абараніць тыя ж хайсы, дзе ляжаць чарапы з адтулінамі. Это практыка НКВД. Немцы так не стреляли. Немцы стреляли с кулеметов, с винтовок, а это все практика, была эта самая установка такая, людей расстреливать с наганов. До речі, беларускія камуністы, яны дагэтуль аспрэчваюць тое, што у курапатах расстрэльваў менавіта НКУС. Яны імкнуцца упарта давесці, даказаць, што гэта нямецкія расстрэлы. І
Тут яны просто фенаменальныя справы робяць. Яны раз за разам аспрэчваюць вынікі расследаванняў. І праз іх намаганні праходзіць яшчэ одно расследаванне, яшчэ одна эксгумацыя. Калі б яны гэтага не рабілі, не было б увогуле нічога нам пра курапаты апошнія 20 гадоў чуваць. Але тое, што яны ініцыююць гэтыя расследаванні, якія ўсе прыходзяць у выніку да высновы, што ўсё ж такі гэта НКВД, да? Мы б ведалі пра курапаты нашмат менш. Ну вось, дарэчы, наконт расследаванняў, наколькі лёгка гэта рабіць, улічваючы тое, што інфармацыя да гэтых часоў засекрэчаная, хаця гэта павінна было яшчэ ў 2012 годзе стаць вядомым. І вы шчыльна працавалі з гісторыкам Ігорам Кузнецовым, які стварыў мапу. У 12 годзе вы гэта маеце, што прайшло 75 год з 37. Ну так, у прынцыпе, фармальна звесткі мусілі б быць, асабістыя звесткі ахвяраў мусілі быць рассакрэчаныя, але гэта не адбылося. Як мы бачым, па-ранейшаму ўсё трымаецца ў архівах пад грыфам, ну, абсалютна зусім сакрэтным. Вось, і ніякага доступу да гэтых архіваў няма, ёсць доступ у гісторыкаў толькі да нейкіх такіх вельмі агульных рэчаў, якія захоўваюцца ў нацыянальным архіве. То бок ёсць архівы адкрытыя, але тут ёсць іншая праблема. Вельмі не шмат хто з гісторыкаў зараз ходзіць працаваць у гэтыя архівы, таму што перспектывы апублікаваць гэтыя працы, абараніць дысертацыю, тым больш на тэму сталінскіх рэпрэсіяў, на тэму курапатаў у Беларусі роўныя нулю. Вось такая сітуацыя. Тут я хацеў бы працягнуць, трэба сказаць, акрамя архіваў, якія знаходзяцца ў мясцовай філіі маскоўскага КГБ, то асноўныя архівы, щоб мы ўсе разумелі, асноўныя архівы знаходзяцца ў Маскве, на Лубянке. Вось там вельмі шмат матэрыялаў, таму што сюды прыязджалі, акрамя таго, што тут былі двойкі, тройкі, не мясцовыя, я хочу сказаць, што все зразумелі. Тут не было ні аднаго наркома НКВД беларуса. Тут все были не беларусы. Ну, каб расстрэльваць беларусаў, прыязджалі людзі з іншых месцаў СССР. І мы гэта ведаем. Дарэчы, ёсць дакладныя звесткі, што у кіраўніцтве НКВД БССР, как тады мясцовай філіі, да, было толькі 3% беларусаў. Расстрэльныя каманды 90%. Ёсць таксама дакументы. 90% прыязджалі, працавалі тут вахтавым метадам з унутраных расійскіх губерняў. Адстралялі нас, наших, як кажуць, продкаў, дзядоў і прадзедаў, і паехалі, папілі тут, пагулялі і паехалі далей. Прыязджае новая каманда. Разумееце? А то нам кажуць, што беларусы расстрэльвалі беларусы, ці там яшчэ кагосьці, ці паляку, ці... Не, у нас, разумееце, у чым справа? І тут кажуць пра нейкае там прымірэнне, пра афіцыйнае зараз. Пра якое прымірэнне? У нас што, была грамадзянская вайна? Забівалі нас. Мы кагосьці забілі? Забілі з іх? Не. Нас, нацыю забівалі. Это есть геноцид. Это ёсць вызначэнне. Тут цікавая, канешне, ваша думка прагучала наконт таго, што зараз ва ўладах працуюць нашчадкі катаў. Ну і гэта сапраўды, я думаю, мае права на існаванне такая думка, бо выжылі у той бойні сапраўды тыя, хто расстрэльваў, а не тыя, хто быў расстраляны, і тыя, хто расстрэльваў, яны далі нашчадкаў, і зараз внукі і праўнукі жывуць тых людзей, якія сапраўды стралялі ў патыліцы беларусам у курапатах. Але працэсы ідуць вельмі цікавыя. Прыватнасці КДБ вось месяц таму, можа, упершыню прызнаў фактычна, што менавіта НКУС расстрэльваў у курапатах. Названая была лічба ў 235 тысяч справаў, якія дагэтуль захоўваюцца у архівах КДБ. То бок, ну вот, я не ведаю, ці то пад ціскам грамадскасці. Мне хацелася б думаць, што пад ціскам грамадскасці, якая стаяла ў намётавым лагеры побач з будоўляй у курапатах. Але я, як песіміст у гэтым пытанні, лічу, што хутчэй за ўсё, пад уплывам нейкіх абставінаў, якія нам абсалютна невядомыя,
нейкая падкаверная барацьба паміж рознымі структурамі ўнутры самой дзяржавы. Вось гэтая праўда пра курапаты, яна паціху пачынае прарывацца. Але пры гэтым архівы застаюцца І закрытымі. вось наконт грамадскага ціска, ці вы казалі пра тое, што немагчыма надрукаваць навуковую працу на тэму сталінскіх рэпрэсіяў, і таму навукоўцы не заахвочаны ўвогуле гэтае даследаванне рабіць. А ці магчыма да такога даследавання, якое не будзе надрукавана там у нейкіх там дзяржаўных часопісах, прыцягнуць грамадскую увагу, каб пад яе ціскам ўсё ж такі архівы былі рассакрэчаныя, ці ўвогуле распачалася пераацэнка таго, што было? Справа тым, што грамадства, на маю думку, падзеленае на две абсалютна нероўныя часткі. Першая частка вельмі нешматлікая людзей, якім ужо даўным-даўно ўсё зразумела і вядома. Зараз вельмі нескладана, вось вы казалі пра віцебскія курапаты, но сапраўды мяне вельмі ўразілі, ёсць у інтэрнэце, можна лёгка знайсці фотаздымкі з лесу пад Віцебскам, дзе ляжаць косткі, ляжаць чарапы людзей. І, калі ты гэта бачыш, сумневаў ніякіх не застаецца. Але галоўнае, каб у чалавека было жаданне пабачыць, жаданне даведацца пра гэтую старонку гісторыі, каб ведаць, каб нейкія урокі з яе узяць. І вось частка нашага грамадства, яна даўным-даўно гэтую працу правяла. Але самая вялікая частка грамадства, ёй, мне здаецца, дагэтуль ўсё роўна. Ёсць яшчэ адзін момант, я вам хочу сказаць. Чаму супраць Пазняка ідзе такая вот дзейнасць, як яны его кагебісты ненавідзяць? Ведаеце чаму? Таму што ўпершыню ў гісторыі на тэрыторыі Беларусі Пазняк знайшоў труп. А што значыць труп? Труп азначае, што было злачынства. І калі пасля гэтага началі ўсё это раскрываць, то адкрылася злачынства сталінскага камуністычнага рэжыма, страшэннае. Сталін забіў 2 мільёны беларусаў. 2 мільёны. А разам з Гітлерам яны яшчэ знішчылі яшчэ 3. Вот пра што таксама павінна наша грамадскасць ведаць, моладзь ведаць, што сышліся две таталітарныя сістэмы. Значыць, глядзіце, фашызм і камунафашызм. Значыць, па фашызму адбыўся Нюрнберг, адбыўся працэс. Фашизм осуджены. И не дай бог вы в Германии скажете что-то такое про Гитлера, или это самое, вас просто осудят. Значит, а у нас, поглядите, что робится. Існує комуністичная партия. Со своей идеологией той самой. Только зараз у их магчимости нема. Свет трохи поменялся. Коли было бы их магчимость, они бы то же самое робили. Стреляли бы в потылицу. Вот, и за это массовые протесты, и за это далее. Коли у них было магчимость, коли министр внутренних справ Шуневич ходить в НКВД-ской форме, то что ему раритетный наган дать, и он бы с задовольнением стрелял бы людей. Но он все ж таки не належит, здається, до партии коммунистов. Не, он не належит, але у его идеология тая самая. И як у том же КГБ, у них стоит Дзяржынскі, які ўзначаліў чырвоны тэрор ў 1918 годзе, якія яны прынялі, там же рабіліся страшныя рэчы. Это калі падняць эти архівы, то прабачце мяне, это страшно. Ёсць думка, што якраз КДБ наша не атаясамлівае сябе з тымі катамі, якія расстрэльвалі ў курапатах, і таму мае крыху больш развязаныя рукі. А вось наконт беларускай міліцыі я пагаджуся, мяркуючы па тым, што яе кіраўнік носіць форму 30-х гадоў кусаўскую, у якой, ці ў падобнай форме сапраўды гэтыя службоўцы расстрэльвалі людзей, то наша, і мы днямі, дарэчы, адзначалі 100годдзе беларускай міліцыі. То бок, вось гэта гісторыя неперарыўная праз усё 20-е стагоддзя, уключна з 37 годам. Мяркуючы па гэтым, наша міліцыя атаясамлівае такі сабе з тым карніцкім органам, і гэта, канешне, ускладняе вельмі працу. Бо калі ты кажаш сабе і сабе, і ўсім астатнім, все, гэта ў мінулым, гэта былі іншыя людзі, яны сыходзілі з іншых матываў, я магу выбачыцца за іх і жыць сваім жыццём далей. Гэта адна справа. А калі ты лічыш гэтых людзей сваімі папярэднікамі, простымі папярэднікамі, а сябе прадаўжальнікам таго, што яны робяць, то, канешне,
ну, на ніякія перамену стаўлення дзяржавы да курапатаў, я думаю, разлічваць не выпадае. І яшчэ хочу сказаць, чаму усім трэба ведаць пра курапаты. Гэта таму, што курапаты свае ёсць, ну, можа, не калі побач з кожным, так калі побач з вельмі шмат якімі беларускімі гарадамі. Пад Віцебскам, пад Оршай, пад Жодзіна, паўсюль ёсць, ну, там, да, ну, Слуцк. Жодзіна, можа, не вельмі ўдалы прыклад, таму што горад малады, да? Але тым не менш, можна знайсці гэтыя пахаванні. І складанне іх карты, гэта, канешне, вялікая праца, вялікае пытанне. Мы з Ігорам Кузнецовым склалі карту пахаванняў па Мінску, налічылі 19 месцаў, і некаторыя гэтыя месцы знаходзяцца на месцы, дзе зараз школы, некаторыя там побач Лядовы палац, напрыклад, мінскі, так? Вось, побач Камароўскі рынак з адным з такіх месцаў. Там быў лес у 40-е гады, 30-е гады. І Ванькоўскі лес, вот, парк Чэлюскінцаў. Парк Чэлюскінцаў, так. Сляпянскі лес. Все гэта было, былі ўскрайкі, гэта было за горадам. Туды адвазілі, зараз гэта горад. Вось, канешне, мясцовым жыхарам, я думаю, не вельмі прыемна. Вось, але ўся гэтая карта складзена, акрамя курапатаў, практычна няма ніводнага дакумента, які б сведчыў. Вот можна было б, каб сказаць, вот броня, железобетон. Вось тут расстрэльвалі людзей. Все гэта складзена на падставах меркаванняў, расповедаў мясцовых жыхароў. І нам кажуць, Ігору Кузнецову кажуць, гэта не навуковы падыход. Няма падстаў сцвярджаць, вы не можаце казаць. Але, ну, калі няма ніякіх іншых крыніцаў, што рабіць? І яшчэ таксама важна, КДБ можа адкрыць пэўныя крыніцы. Напрыклад, даць даведку якую-небудзь з архіваў, што ў Лошыцы расстраляна 100 чалавек. Тады чалавек, які кіруецца выключна навуковым падыходам, мусіць казаць, все, у Лошыцы расстраляна 100 чалавек. Да? Але мы ведаем, што іх там было больш. І, ну, казаць, што 100, это было б, ну, просто злачынствам да іх. Ну, а якім чынам вы плануеце далей з гэтай картай працаваць? Вы хацелі б, каб пра яе даведалася як мага больш людзей, і ці ёсць у вас нейкі адпаведны план? Ну, мы, па-першае, апублікавалі яе, это ўжо на просты шлях да таго, каб даведалася пра яе шмат людзей. Яна ў Ігора ляжала ў якасці вось такой паперкі вялікай, да, мы яе пералічбавалі, вось, зрабілі зручнай. Ну і мы будзем дадаваць туды месцы, я думаю, таму што ўжо кажуць пра іншыя месцы расстрэлу ў Мінску. І, у прынцыпе, канешне, вельмі крута было пашырыць карту да тэрыторыі ўсёй Беларусі. Але калі мы ў Мінску налічылі 19 месцаў, то колькі іх па ўсёй краіне і як правяраць, як збіраць гэтую інфармацыю. Гэта, ну, я думаю, што эта праца немагчымая для аднаго чалавека, прынамсі, такое, як Ігор. А ён, дарэчы, такі абараніў дысертацыю па сталінскіх рэпрэсіях, але не ў Беларусі, а, здаецца, ў Томску, недзе ў Сібіры. Вось, трэба сапраўды, каб была цікавасць грамадства, каб былі смелыя гісторыкі, якія бы працавалі ў Віцебскім архіве, ў іншых архівах. І гэтая тэма такім чынам, хаця б неяк, каб яны размаўлялі з людзьмі, ехалі, хаця б неяк яна пайшла б раскрывацца. Ну, вось вы казалі, што наше грамадства падзелена на две такія няроўныя часткі. Гэта частка, якая і так ужо ўсё ведае і ўсё чуе, і другая частка, якая не ведае і... Ну так, абыякавая вось частка і неабыякавая меншая частка. І ці лічыце вы вось у такім кантэксце, што друк карты, яна ж з'явілася на Еўрарадыё, наколькі гэта тая крыніца інфармацыі, да якой звяртаецца тая большая частка насельніцтва, якая не ведае пра курапату нічога? Ну, я, канешне, думаю, што это кропля ў моры, і трэба было б, каб такіх карт на розных рэсурсах было 100, тады, магчыма, што-небудзь зменіцца. Але, у прынцыпе, актыўная меншасць, вось гэтая неабыякавая, яна таксама шмат што можа. Я бачу, што вы трымаеце ў руках прыклад того, што можа меншасць. Так, ведаеце, хочу дадаць яшчэ пра карту і пра ўсю астатнюю інфармацыю, якую мы можам распаўсюдзіць. Значыць, трэба зразумець сітуацыю, што прынцыпе зараз інфармацыя, што в інтэрнэце,
моладзь чытае. Моладзь, менавіта моладзь, і сярэдні ўзрост, і тыя, якія, ну, скажем так, валодаюць інтэрнэтам, значит, эту інфармацыю, калі розныя ресурсы пададуць, вот як правильно та сама гаспадар сказаў, значит, і тым больш будзе інфармацыі. Разумееце, тут нам есть один нюанс, калі мы ведаем тых людзей, яшчэ якія жывыя, якія жылі пры тым, калі расстрэльвалі людзей, дзе расстрэльвалі, вельмі важная задача актыўнай меншасці сустрэцца з гэтымі людзьмі, запісаць іх на камеру, зняць это самую інфармацыю і потым інфармацыю эту збіраць. Вот что мы активно, это один з аспектаў. Вельмі важна гістарычна і юрыдычна, я кажу, засведчыць паказанні. Это паказанні сведкаў. Таму што наперадзе, я вам хочу сказаць, все равно суд над расійскім камунафашыстам, камунафашызмам будзе другі Нюрнберг. І гэта зробяць тыя краіны, якія пацярпелі. Чаму я сказаў расійскі камунафашызм? У Беларусі не было ніколі камунізма. Яго прынеслі на сваіх штыках Чырвоная армія з усходу. Не было у нас камуністаў. Это акупацыя. Гэта ідэалогія прынесена к нам, як і фашызм з Германіі, так і фашызм, камунафашызм з Расіі. Адтуль гэта к нам прыйшло. Не было у нас такое. У нашым менталітэце не было такое. Да, социал-демократия, там это далее это присутничало. Но коммунизма у нас не было. И поэтому это нанесено. Мы повинны зразумець, что мы под оккупацией. Мы до гэтага часу под оккупацией. Зараз только оккупация внутренняя. Праз того человека, які кіруе этой державой, и он выконвае. Калі вы все убачыце, напрыклад, что зараз адбываецца, ён все выконвае то, что Россия хочет. Трэба было Газопро, это самое, ну вот Газпрому там Белтрансгаз продали, ну вот и ржавые трубы. А ведаеце, колькі ржавых труб продали? 7,5 тысяч квадратных километров коммуникаций продали. То есть всю коммуникации, которые это самое, они валодують усім. Ну тут мы уже перешли только на іншую. Мы сходим безмежное просто море питання. Хутка ўжо скончыцца гэта абвешчаны дзяржавай конкурс на праект мемарыял, які там збіраюцца ўсталяваць. І вось вы, як людзі з асабістымі пазіцыямі по дадзенаму пытанню, што вы думаеце пра умовы гэтага конкурсу, удзельнікаў і чаго вы ўвогуле чакаеце ад яго рэалізацыі? Ну, калі я не памыляюсь, это некалькі дзён таму яшчэ не было удзельнікаў гэтага конкурса. Я магу памыляцца, але не чуваў. Я не чуў, каб былі. Значыцца, ну, па-першае, мяне бянтэжыць тое, што гэта будзе з гледзяча Міністэрства культуры, мусіць быць мемарыял памяць усіх ахвяраў 20-го стагоддзя. Вось так гэта фармулюецца, здаецца. То бок ні слова пра сталінскія рэпрэсіі там няма ў заданні. Вось, і ну, гэта крыху бянтэжыць, таму што мы ўсе ведаем, вот мы ведаем, што такое курапаты. І Мінкульт таксама ведае, я вот упэўнены. У міністра сам бацька пацярпеў. Так, спадар Мацкевіч мне распавядаў, калі ён быў у гасцях на Еўрарадыё, што бацька нашага міністра культуры, да, ездзіў у Нарыльск, здаецца, і там быў у лагерах. І ну нельга не ведаць, што такое сталінскія рэпрэсіі, калі вось такая сітуацыя, да. Вось, але тым не менш, вот ідзе гэтая гульня ў паддавкі. Вы хочаце там мемарыял сталінскіх рэпрэсіяў, вось вам мемарыял, але не сталінскіх рэпрэсіяў, а вот усім ахвярам 20-го стагоддзя. Ніхто ў ёй пакуль што не ўдзельнічае, але праекты то вартыя ёсць. Ужо даўным-даўно робяцца гэтыя праекты. Беларускія скульптары, іх, ну, яны вось існуюць у вот, ну, такім выглядзе недзе. Да, вось я бачыў іх не так даўно на выставе, прысвечанай курапатам. Рабілася гэтая выстава ў палацы мастацтва і супала, дарэчы, вось з абаронай курапатаў. Это вельмі цікавы момант. 3 разы выставу пераносілі і дапіраносілі да моманту, калі ў курапатах пачаўся рух нейкі. Вось, і там ёсць сапраўды праекты не пафасныя, але з якіх бачны смутак, бачныя слёзы гэтыя. Вось. Ёсць у нас мемарыял у Хатыні,
курапаты параўноўваюць з хатыню, бо і там гэта боль беларускага народу. Ну, моя асабістая пазіцыя ў тым, што ўсё мусіць быць у курапатах неяк не так пафасна і манументальна, але, канешне, калі ты прыходзіш, калі мы будзем прыходзіць да таго мемарыялу, мы мусім быць пад уздзеяннем, мы мусім разумець, што там адбылося, проста з таго, што будзе выяўлена на ім. Ну, я хочу працягнуць эту тэму. Значыць, трэба вярнуцца да перадгісторыі. Калі 20 гадоў назад я першы раз прыйшоў у Курапаты, скажем так, ну, запачаткаваны народны мемарыял Курапаты быў у кастрычніку 1989 года на Дзяды, калі паставілі 7-метровы крыж пакуты. Вот тады быў уже запачаткаваны гэты мемарыял. Значыць, трэба было разумець, што Курапаты былі зонай адпачынку зялёнага луга. Вот вы прыходзіце туды, вот 20 гадоў назад, смажаць шашлыкі, танцы, музыка, п'юць, ідзе гульба. Уяўляеце сабе, што на магілах дзедоў, прадзедаў, ну, прыйшлі на магілу, на могілкі і началі смажаць шашлыкі. Людзі яшчэ себе такое не ўяўлялі. Что было? Все было заросшее. Боже мой, что там рабілася? Буреломы, это заросшее все. Те могилы и крапивой, и кустовым, и хмызняком, все заросшее. И что тогда было это самое принято решение? Мы започатковали, это консервативно-христианская партия БНФ, христианская злучность Курапаты, прихильники наши, люди необыяковые собрались, которым, ну, болить это место. И, ну, была эта идея Зенона Станиславовича Позняка об народной мемориализации Курапатов. И было пропоновано, скажем так, схема той, что треба было там зробить. Треба было вычистить это место, вычистить могилы и поставить крыжи. Потому что от дьявола треба борониться крыжом. Потому что там правил бал дьявол. И вот за 20 годов намаганиями этих людей гэты мемарыял уже створаны. Ён ёсць. І уладзе зараз толькі трэба першым этапе яго прызнаць, што гэты мемарыял ёсць. Ён так павінен назвацца народны мемарыял Курапаты. Всё, у народнай свядомасці так ёсць. На грошы на гэты мемарыял збірала ўсё Беларусь. Это сапраўды народны мемарыял. Вот ёсць такія вот ведомасці, вот такія ведомасці. А таких ведомасцей сотні. Разными шляхами, по таким ведомостям, просто люди приходили. Есть сотни, это самое, это история куропатского змагания, это история народного мемориала, там стоят тысячи крыжов уже. Их ломали, а мы восстанавливали потом, снова обновляли их, варвары приходили. И сама уже территория народного мемориала, мемориализация белорусским народом проведена. Туды уже лезть не трэба. Яго только трэба можна разбудоўваць. Што ў гэтым азначае? Ставіць новыя крыжы. Кожная сям'я, хто пацярпелі. Таму што калі беларусы заглянуць у свой род, у свае карані, у кожнага, у мяне толькі вот тое, што я ведаю, 2 чалавека расстраляны. Адзін стрыечны мой дзядуля расстраляны ў Казахстане ў 1934 годзе, это по бацьку. Это сама маці, это моя бабуля, и яны родны брат у Казахстане забіты. А по маці яе там стрыечны брат забіты у Соколовскі забіты у Курапатах. Разумееце, это только что я ведаю. Я думаю, што з гэтага і мусіць пачацца з таго, што беларусы пачнуць задаваць сабе пытанне: а куды падзеўся мой дзед, а куды падзеўся мой прадзед, а куды падзеўся дзядзька? І гэтае пытанне, можа, я не ведаю, можа, ёсць нейкія адказы, там сям'я казала, у камандзіроўку з'ехаў, не ведаю, загінуў на вайне, там, ці што яшчэ іншае. Вось, і з гэтых пытанняў мусіць пачацца вось гэта нацыянальнае, буйнамаштабнае адраджэнне. Бо чалавек кожны можа пайсці і зрабіць запыт у КДБ, асабісты запыт наконт свайго сваяка. І КДБ мусіць адказаць. Што праўда, канешне, адказы вельмі розныя. Адказ залежыць ад таго, калі зроблены запыт, якая зараз палітыка партыі, бо ў 91 годзе, напрыклад, давалі даведкі, і там было напісана: ваш, значыцца, сваяк расстраляны, і мы не ведаем дакладнае месца пахавання, але мяркуем, ёсць вось падставы
меркаваць, што ён ляжыць пахаваны ў курапатах. А ў 98 годзе, напрыклад, просто пісалі, ваш сваяк расстраляны, месца пахавання невядомае. То бок курапаты пра аднаго і таго ж чалавека, вось дзве даведкі ёсць. 91-98 год. У першай ёсць курапаты, у другой курапату няма. Але тым не менш, вось калі мы пачнем звяртацца, калі мы пачнем такім чынам дэманстраваць і агульны інтарэс да гэтага пытання, ну то ўлады мусіць гэты інтарэс задавольваць, неяк на яго рэагаваць. І ў працяг этой тэмы вот, сам мемарыял уже створаны. Значит, мы разбудоўваем у тым, што мы ставім новыя крыжы. І просто яго дапрыбіраць трэба. Фактычна уже справа таксама з гэтым завершана. Падыходзіць это самае, толькі там асталось невялікі кавалак 23-гектарны ты прыбраць. І яшчэ одно пытанне, як кажуць, там на самой тэрыторыі этого мемарыяла мы не дазволім нішто будаваць. Все, там все зроблена. Вся астатняя меморіалізацыя павінна ўжо быць, скажем так, з боку поля экспабела. Ну, але перад тым, як это самае рабіць эту меморіалізацыю, вот пра конкурсы нейкія мы там гаворым, значыць, першае, што павінна зрабіць Міністэрства культуры, это вярнуць нармальныя ахоўныя межы. Ну, это самае, мы, так сказаць, патрабуем 300-метровыя. Ахоўныя межы для этого. Стандарт. Стандарт, 300 да. метров. Значит, вакол курапатаў 300 метров. И вот тады, после того, як вот это будут ахоўныя зоны прынятыя, можно рухацца далей, аб'яўляць там пра нейкія, ствараць журы, па-першае. Сапраўднае журы под контролем грамадскасці і гэтак далей. Разумееце, да? Чтобы там скульптары былі, это. Вось. Таму што зараз ніхто не ведае, якое там журы. Все таемна, все. Так не можна. І куды ли спяшацца? Таму што мемарыялізацыя, якая павінна быць праекты, разглядаюцца не один месяц, а можа і не год. Это ж вельмі сур'ёзныя рэчы. І, разумееце, там будзе вельмі шмат праектаў. Першы этап, там, другі этап, трэці. Это мы павінны зрабіць этот мемарыял, который уже на поле, там, напрыклад, ну, чтоб, ну, разумееце, да, не просто так, а нормально, сур'ёзна. Вот, напрыклад, бачанне маё асабістае вот мемарыяла там менавіта на поле павінна быць пабудавана тое, што тычыцца мемарыяла. Вот, значит, на поле. Это музей, у якім таксама павінна быць вся інфармацыя, куды могуць прыязджаць людзі. Так, як казаў Зенон Пазняк, што павінна быць сцена, на якой выбіты прозвішчы ўсіх беларусаў. Мы ж не можам паехаць на Кольскі Магадан туды или куды. Тут трэба гэта ўсё, таму што это вельмі канцэнтраванае месца. Тут павінны выбітыя прозвішчы этих мільёнаў людзей, которые загінулі. Разумееце. У нас есть пытанне ад наших гледачоў. Первое пытание. Судя по тому, как много времени мы тратим на воспоминания, куропатам сейчас ничего не угрожает? Ведаеце, што зараз курапаты пад пагрозай, таму што вот спяшаючыся з гэтым таксама капліцай там і так далей. Што яны хочуць зрабіць? Што значыць капліца? Яны просто туды запусцяць расійскіх НКВДшных папоў, для якія да Бога і да хрысціянскай веры не маюць нічога. Ну, пад імі ж пагоны. Курапаты яны заўжды пад пагрозай, як мне здаецца, бо мы не маем абсалютна ніякага трывалага рашэння ўладаў на іх конт. Сёння ёсць намер стварыць нейкі мемарыял. Прычым, як вы верна заўважылі, што гэта будзе за мемарыял? Можа, яго будаўніцтва будзе прадугледжваць зняццё 3-метровага слоя зямлі і вываза ўсяго, што было ў курапатах і ёсць у гэтым лесе куды-небудзь на сакрэтны сметнік. Мы не ведаем гэтага, што гэта будзе, але можа ўсё змяніцца заўтра і мемарыял ужо будзе не патрэбны. І мы бачым зараз, як праходзяць судовыя працэсы над тымі, хто у курапатах стаяў у намётавым. Здавалася, што іх не будуць судзіць. Першы час Змітру Дашкевічу далі 3 базавыя, 3 дні, трое сутак арышту. Все чакалі, што 25, вот яму далі 3. Здавалася, все пазбеглі пакарання. Не, судзіць людзей, хаця здавалася, што не будуць. Так што курапаты пад пагрозай заўжды. Яшчэ трэба вярнуцца. Зараз беларускія патрыёты знаходзяцца у той жа сістэме. Іх жа там катуюць. Я так кажу, так званая справа белых львёнаў. Вы паглядзіце, што на этих афіцыйных каналах паказваюць. Это ж поўная лухта.
Я некаторых з гэтых хлопцаў персанальна ведаю, кажуць, это прыстойныя беларусы, которые любят свою краіну, якія готовы бараніць эту краіну. Это сапраўды, это по загаду Москвы ідзе зараз зачистка, это тых людзей, которые могуць при нашэсці бараніць, сапраўды стаць на абарону сваёй краіны. Дарэчы, добра, што вы згадалі пра гэты вось фільм апошні, які паказалі па тэлебачанні. Там палатачны вось гэты намётавы гарадок, які стаяў у Курапатах, быў абвешчаны рэпетыцыяй таго, што мусіла адбыцца ў Мінску 25 сакавіка. То бок, все. Учора гэта быў лагер у абарону Курапатаў. Учора прызнавалі, што менавіта праз гэтыя высілкі было спыненае будаўніцтва, а сёння гэта ўжо была рэпетыцыя тэрарыстычнага акта у Мінску там на якой-небудзь плошчы. А што будзе заўтра? Мы не ведаем. І вы кажаце, што не пад пагрозай. Два пытання ад гледачоў, якія тычацца верагодных варыянтаў будучыні. Гледачы пытаюцца першае пра тое, чаму вы казалі, што ёсць распрацаваныя праекты мемарыялізацыі Курапатаў, і чаму тады яны не падаюцца на гэты афіцыйны конкурс. Вось чалавек сцвярджае, што Белта напісала, што там ужо ёсць некалькі ўдзельнікаў гэтага афіцыйнага конкурсу. Я не выключаю, немагчыма сачыць за ўсімі навінамі, за ўсім, што піша Белта. Магчыма, і гэтыя ўдзельнікі, якія распрацавалі раней праекты, ўжо падаліся, трэба паглядзець. Але ізноў жа, наколькі я ведаю, быў паход у Міністэрства культуры, было ўзгадненне і было патрабаванне, што будуць удзельнічаць у конкурсе вось гэтыя скульптары толькі калі будуць вызваленыя палітычныя вязні. А я асабіста, калі шчыра, не ўвязваў гэтыя пытанні паміж сабой. Усё ж такі вырашаў бы пытанне Курапатаў асобна, калі лічыць, што ўлады гатовыя ісці на кампраміс хаця б па ім, вось, а пытанне з вязнямі вырашаў бы асобна. Бо такая пастаноўка пытання, на маю думку, вельмі лёгка можа прывесці да таго, што ў Курапатах з'явіцца праваслаўная капліца з, як вось вы кажаце, папамі. Значит, я хотел бы вот что додать по этой теме. Разумеется, значит, что отбывается? Покуль что нема ніякого конкурсу. І нема не виконані певні умови. Я ще раз підкреслюю, що вернуться треба до першої криниці, до ахоўных зонаў. Калі яны будуць створаны, калі яны будуць вернуты, зацверджаны, тады можна рухацца далей. Тады можна ствараць журы адкрытае, чтобы грамадскасць кантралявала. Тады можна праекты, напрыклад, першы там праект пойдзе там мастацкая агарожа, можна абмяркоўваць, будзе яна, не будзе яна і гэтак далей. Але это уже другі, это праект. Адзін зрабілі праект. Потым далей пашлі там, напрыклад, музей, сцяна. Чтобы зняць пытанні ввогуле пра капліцы розныя, есть простае вырашэнне пытання. Это пляц для набажэнстваў, дзе стаіць класічны крыж, напрыклад, адзін, ці можна тры крыжы, як на кальвары ў Курапатах стаіць. Класічны і два Ефрасіні Полацкай. І вялікі пляц для набажэнстваў, дзе можа памаліцца адзін чалавек, а дзе можа дзесяткі тысячаў. І все, і здымаецца ўсе пытанні. Любы хрысціянін можа прыйсці і памаліцца. Ну, не хрысціянін, ну так, нельга абмяжоўваць хрысціянамі. Не, я маю на ўвазе менавіта для тых людзей, которые, ну, скажем, вот там моляцца каля крыжа, чтобы не сняць это пытанне міжканфесійныя, капліцы там і гэтак далей, чтобы не было гэтых пытанняў. Ну, вы абмяжоўваеце пытанне хрысціянскай ўсё ж такі рэлігіі. Мне здаецца, это неправільна, но трэба, каб тады там былі сімвалы розных рэлігіяў. Мне ўвогуле ваша ідэя вельмі падабаецца, каб людзі самі неслі крыжы у памяць пра сваіх сваякоў, якія там ляжаць, ці могуць ляжаць, ці няхай сабе, якія загінулі недзе ў ссылцы, так, у высылцы, але каб памяць пра іх заставалася там. І вось каб людзі неслі, мне здаецца, што это было б лепш за ўсякі мемарыял. Такі сціплы, але вельмі красамоўны. И народ белорусский занимается этим весь час. Разумеется, вот поглядите, там
Крыжи, которые ставили 20 годов назад. А яны уже, да, яны подгнили, там это самое, але это память. А над ими уже выросли новые крыжи. Глядите, это и есть духовная повесть, это как раз духовность народа. То, что мы есть нация, мы існуем, мы памятаем, это вот как раз крыжаўзвіжанне, якое пакуль існуе Беларусь, пакуль існуе свет, будзе працягвацца. Разумееце? І мы нацыя толькі калі мы памятаем і пра гэтыя злачынствы, і хто гэтыя злачынствы рабіў, тады мы нацыя, тады мы моцныя. А калі мы пра гэта забываемся, ну, так мы на сваёй зямлі павінны перед всеми пригибацца. Мы ж гаспадары на сваёй зямлі, павінны так себе паводзіць. До речи, есть еще один аспект, который я хотел бы так само закрануть. Это, вот, например, люди за 20 годов хвяравали нам на крыжи добраахвотна. Это ж не под примусом, и никого не составляли. Они нас находили, сказали, вот я ахвярую, ведомость, расписался, у нас есть комиссия, мы строго это контролируем, и эти сродки были выкористаны только на закупку, скажем, древа там, и так далее. Все остальное, эти крыжи робились фактично людьми, которые не брали за это ні грош. Ну, гэта працягвае думку Так. Павла пра тое, што асабісты ўнёсак гэта вельмі важна, і гэта тое, што кожны з нас можа зрабіць запыт у КДБ і даведацца пра лёс сваіх сваякоў, І паставіць туды крыж. грошы на крыж. Или Так. сам вырабить, принести туда и поставить. Только связаться, когда мы скажем, где там покажем, чтобы это было. Потому что я являюсь керівником громадской дирекции Народного мемориала. И эта самая дирекция створена для того, чтобы координировать деятельность всех нас, тех людей, яким болеть, чтобы мы могли это самое робить нашу белорусскую справу, потому что это сапраўды нам болеть. Що ми пам'ятаємо. Так ось, вертаючися, да, є один нюанс по збору ахвяравання уладой. Вони казали, ну от ми відчинимо добраахвотні рахунки, і ви туди гроші. Ведаєте, чим що скончиться? Скончиться тим. Добраахвотно примусовим, як кажуть, розміркуванням. Тобто, приходить начальник цеха в яких-небудь Осиповичах, а там чоловік отримує 100 рублів, а ему кажут, 50 рублей отдай на куропаты. И что он выкликает? Незадовольнение, агрессию. Кажет, нахалера мне эти куропаты, у меня дитя нема чем кормить. Тому есть великая разница поміж ними и нами. Люди нам ахвяруют добраахвотно, а улады заставить на этой рахунки просто людей перелічивать. Вот такая ситуация. Небяспечная еще есть. Олесь, Павел, вялікі дзякуй за эфир и... Такая тема куропату, так, не так, просто. цяжка гэта неяк падсумаваць, таму просто скажу, што зараз вы ведаеце, што кожны чалавек можа асабіста для сябе заняць пазіцыю па гэтаму пытанню і нешта зрабіць, каб даведацца пра лёс сваіх продкаў і дапамагчы тым, хто абараняе курапаты і зрабіць таксама свой унёсак. Одну хвилиночку, я хотел бы объявку зробить. Шановные дорогие люди, шановне господарство, зараз на Талацебай іде проект «Народний меморіал Куропати». Якраз надо нам поменять 120 крыжов, это крыжовый периметр. Коли ласка, долучайтеся. Это вот якраз буде ваш удел. Коли можете, это сам, знайдите меня, знайдите моих сябров, телефоны, не питання, як передати сродки, як эту нашу белорусскую справу зробити, коли есть на это жадание. Живе Беларусь! Это добро, что есть мы мусим это бачить и ведать. Насколько это добро, что есть
будем это бачить и ведать. Насколько это добро, что...